Алесь Дудар. Экзотыка. Нам безліч баек апавядалі, легенд, велізарныя томы інфоліо, пра Індыі дзіўнай таемныя далі, пра флямінгаў Егіпту, хрызантэмы Японіі. І парсыцкі дыван перад намі разгортвалі, уваскрашалі бажніцы маяў ды інкаў, караблі магелянаў, што жывымі ці мёртвымі дападалі нязнаных народаў і рынкаў. Гэта іх, рабінзонаў, рамантычная спадчына пацяшала старых, зачароўвала юных, што нічога не ўбачаць, нічога не бачылі, але прагнуць да сонца сонцапрагнаю рунню. І лунаюць над экватарыяльнымі пальмамі, чуюць у сэрцы курары з караібскага дроціка, сэрца, нервы іх сонцам Сахары апалены. Экзотыка. У броні бронзавай і са шчытом пазалочаным уздымаю падобны да месяцу крыс. У сэрца б'ю Бенуа, хоча ён ці не хоча ён, а прыспушчаных весніц не здолеў раскрыць. Мой далёкі таварыш, прыгнечаны брат мой. Я не знаю, як зваць цябе, але ведаю ты, утаміўся маліцца і вішну і браме, сам цярэбіш пуціны ў дзень залаты. Што табе Бенарэс і Ангор з Эльсінорам, калі лютая доля твая і кароткая? Узяць сваё ці загінуць, таварыш напорны. Экзотыка. Размалёўваю твар у ваенныя фарбы, у чырвонае сінім размалёўваю твар. Я здыму сёння скальп з галавы у Эмара, як здымаў калісь з чырвонаскурых Эмар. Сёння чорны арол, таго самага праўнук, перапалены віскі, асуджан на звод. Свае 10 гадзін акуратна і спраўна ён за цэнты здае на дэтройцкі завод і загнаны ў трубу жабраніна і крызісам, нікне ён да зямлі, што калісьці ягонай была. Слухай, чорны арол, страшны бой, бой рашучы ўжо блізіцца. Хоць сягоння яшчэ й затуманьвае вочы імгла. Загрыміць, загрукоча і з клічам ваенным на вуснах, ты ўзнясешся на грэбні нечуванай паводкі, здымеш скальп сваёй нэнзы, яе чэрап прагнецца і хрусне. Экзотыка. Я на камні пустыні навастру баявы асыгай. Без мальбы, без клятьбы, без магічнага танцу двойчы ў горле хагарда яго павярну я, няхай сваёй уласнай крыві наглытаецца. Мы ў капальнях Наталю здабываем караты для дам і вугалле капаем для браняносцаў. Ім прастор і выгода, і радасць, і доля, а нам толькі біч з бегемотавай скуры ў спіну ды кулак у пераносіцу. Дарагі мой таварыш з бечуанскай зямлі, у паўночнай краіне нас не дзеліць ні мова, ні колер. Прыганятыя ж чорнай крывёю сваёю залілі все дарогі яе і бяскрайнае, вольнае поле. І глядзі не на твар, а на рукі, мазолі ці ёсць. Калі ёсць, гэта брат твой. Хай жыве ваша ўлада на тропіках. Хай цвіце жарагнём сонца з поўначы, лепшы ваш госць. Экзотыка. Безліч казак, баек нам апавядалі. Мы не верым цудоўнейшым казкам. Там няма зіхацення барвовых крышталяў, дзе пануюць галунныя кэпі і белыя каскі. Байкі даўныя мы асудзілі на злом, горш за казку суровая доля жывога тавару. Аксамітную маску без развагі сарвём, аксамітную маску са звярынага твару. Будзе свет заглынацца рамантыкай барацьбы, будзе казка пра праўду, яскравая, лёгкая. Ёй не страшны бізун, нават куля яе не праб'е. Экзотыка.